Ну што, усім прывітанне. Гэта падкаст зроблена ў Польшчы. Наш эфір у сераду. Самі зноў Максім і Кірыл. І гэта наш першы эфір пасля першага тура выбараў. Кірыл, як твои ачушчэнні? Ачушчэнні проста неверагодныя сябры. Так, насамрэч, вельмі добра, што мы злазілі вось такі эфір 3 дні пасля галасавання, калі увесь пыл крыху так асеў, эмоцыі крыху сціхлі і супакоіліся, і цяпер мы можам спакойна прааналізаваць тое, што сталася ў нядзелю, тое, што адбываецца цяпер, і тое, што чакае нас праз 10 дзён. Слухай, ну давай пакуль людзі збіраюцца, абмяркуем пакуль проста персанальныя нейкія ўражанні. Як табе спалося пасля першага тура выбараў? Што ты адчуваў? Да выдатна мне спалося. Выдатна спалося. Калі даехаў да хаты, то сябры, у мяне была такая стомленасць, што я спаў як дзіцёнтку Езус, як кажуць у Польшчы. Вось. Канешне, эмоцыі далі пра сябе знаць на наступны дзень, то бок у панядзелак, вось, і пачаўся ў галаве аналіз. Акрамя таго, я вымушаны быў сачыць за тым, што адбываецца у социал-медіях, так, у соцсетках сярод палітычных актывістаў, палітыкаў і так далей, і гэта было сапраўднае цунамі эмоцый. Так, ну у нас ужо ёсць 30 чалавек. Калі ласка, давайте праверым гук, карцінку, ці можна напісаць у чат, ці можна заданаціць. Напішыце, адкуль вы нас глядзіце, ці добра нас чуваць. Чэсць нам пішуць у чаце. Вітаем сэрдэчна. Так, мы пачалі там на хвілінку на 2 пазней. Нам пісалі, што Мэнсон не даваў пачаць нам стрым. Ну, магчыма. Магчыма, яму не спадабалася наша вокладка, дзе побач з ім была гайнаўка. Не, проста ён высунуў нам свае патрабаванні, мы вымушаны былі даць адказ, ці мы падпішам усе ягоныя патрабаванні, каб ён дазволіў нам правесці гэты эфір. Так што, магчыма, наступным разам шукайце нас на канале Славаміра Мэнсона. Але не, так не здарыцца. Вось, пішуць, што все супер відна і слышна, в пясэчна пішуць усё добра. Вось, яшчэ пару хвілінчык пачакаем. Слухай, вось, мне падавалася, што пасля першага тура, ведаеш, так крыху спакайней быццам бы стане, будзе нейкі дзень перадышкі. Я ж увесь час сказаў, што пасля другога тура пачнецца ўсё самае цікавае. Але падавалася... Разумееш, гэта вось той самы батл біг-босаў, за званне біг-боса, пра які я казаў увесь час, і вось зараз мы з вамі яго назіраем. Слухай, ну мне проста падавалася, што будзе хаця б нейкі дзень перадышкі, а атрымалася так, што і Часкоўскі, і Наўроцкі ўжо а 7 раніцы пачалі даваць новыя нейкія камунікаты. Раздавалі пончыкі. Дарэчы, раскажы, што гэта было? Не, сябры, насамрэч, за даслоўна некалькі дзён да першага тура выбараў я размаўляў там у сваёй сям'і, і мы сышліся на тым, што ў панядзелак пасля першага тура выбараў кандыдаты будуць раздаваць пончыкі. І ў панядзелак раніцай я ўхаджу ў Твітер, і там і Кароль Наўроцкі, і Рафал Часкоўскі раздаюць пончыкі і каву. Гэта такая польская традыцыя, насамрэч. Сапраўды? Так, гэта амаль што заўсёды. Гэта як, ведаеце, калі пачынаецца перадвыбарчая кампанія, і вось гэтая кампанія таксама не была выключэннем, то кандыдаты на прэзідэнта звычайна ідуць у пекарню надламіць кавалак хлеба польскага, польскага збожа. Пра што гэта? Гэта пра тое, што ёсць суперпапулярныя футблогеры ў Польшчы, вот Ксёндз Жулю, цікава, гэта не абсолютна не пра гэта. Ці гэта пра іншае? Гэта традыцыя з'явілася яшчэ задоўга да з'яўлення самога слова футблогер, вось, і да з'яўлення інтэрнэту насамрэч. Вось, таму гэта проста такі паход у народ у польскім выданні, скажам так. Окей. Мне, дарэчы, памятаю, як аднойчы Мэнсон, мне падаецца, заходзіў у Жабку, фоткаўся з чалавекам, які там працуе, так, гэта вось, дарэчы, гэта не толькі польскі выналазак, як это? Знаходка, так. Мы ўсе, ну, тыя, хто цікавіцца так палітыкай больш шырока, дакладна могуць памятаць вылазкі, напрыклад, Барака Абамы ў Макдональдс, ці Дональд Трамп, які пакаваў бульбу-фры, так? Дакладна. Гэта ўсё такі звычайны, такі вельмі базавы палітычны маркетинг. Ну, дарэчы, у гэтай выбарчай кампаніі
раней у польскіх кандыдатаў і кандыдатак увогуле была нейкая чэлендж, хто больш пратэстуе нейкай ежы, распавядзе пра нейкія канапкі. Агурочкі Часкоўскага, я памятаю дакладна. Агурочкі, Наўроцкі кусаў каўбасу. Гэта, дарэчы, будзе адзін з галоўных мемаў, які застанецца пасля гэтых выбараў. Ой, пра мемы мы яшчэ пагаворым. Прайшло 3 дні, а новы мем ужо з'явіўся. Паверце мне, мемаў будзе яшчэ шмат. Окей. Нас ужо, як я бачу, 59 чалавек. Зараз дачакаемся 60-го. Стала менш. Але, магчыма, гэта нешта з Ютубам. Окей, 50 чалавек. У нас шмат тэмаў сёння, таму будзем пачынаць. Гэта падкаст зроблена ў Польшчы. З вамі зноў Максім і Кірыл, і мы абмяркоўваем першы тур выбараў. Што гэта азначае і што гэта азначае для другога тура. І караценькая рэкламная паўза. Наш партнёр гэтай трансляцыі, гэта школа польскай мовы «Польскі на так». Я у ёй вучуся сам. Я здаў ужо цэлы курс прайшоў на ўзроўні B1. І вось прыкладна тыдзень ці 2 таму пайшоў на курс B2, таму гэта тое, што я магу раіць асабіста, вельмі крута. Вучыце польскую мову ў школе «Польскі на так». Ад 0 да C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». І яшчэ. Вы шмат пісалі ў каментарах, што хочаце сустрэчу ў Варшаве. І мы дадзім вам гэтую сустрэчу. Хутка з'явіцца афіша на экране. 29 траўня у 19:30 мы вас разам са школай польскай мовы «Польскі на так» запрашаем на сустрэчу абмеркавання першага тура і, хутчэй, ужо другога тура выбараў прэзідэнты Польшчы. Вось, мы там будзем разам з Кірылам і разам з вамі, разам з вучнямі школы «Польскі на так» і вучаніцамі будзем абмяркоўваць палітычныя пытанні. Там будзе кароткі ўступ ад Кірыла, і далей будзем абмяркоўваць кандыдатаў, ход кампаніі. Увогуле будзе такі палітычны кружок. Вось, уся інфармацыя ёсць на экране. Таксама інфармацыя будзе па спасылцы ў каментарах, можна будзе зарэгістравацца. Вось, таму долучайцеся. Мы яшчэ ўсё апублікуем на сваіх соцсетках падкаста «Зроблена ў Польшчы». Вось. І што? Пераходзім да абмеркавання. Першае, галоўнае, то, што ў нас вынесена нават на вокладку, як галасавалі беларусы і беларускі Польшчы. Што мы ведаем? Так, сябры, мы вырашылі вынесці гэта на вокладку ў загаловак, вось, бо нам здаецца, што гэта даволі цікавая тэма. Дык вось, калі мы заглянем у дадзеныя панствовай камісіі выборчай, то бок дзяржаўнай выбарчай камісіі адносна галасавання у павеце хайнуўскім, так, то бок там, дзе кампактна пражывае аўтахтонная беларуская меншасць у Польшчы, то мы пабачым такія дадзеныя. Рафал Часкоўскі 33,31%, Кароль Наўроцкі 18,7%, Славамір Мэнсон 18,25%, Гжэгаш Браўн 8,42%. Вось, астатніх я не буду пералічваць, і вось для параўнання проста як галасавалі ў першым туры 5 гадоў таму. Анджэй Дуда 31,17%, Шыман Галоўня на другім месцы 29 з кавалачкам, і на трэцім месцы Рафал Часкоўскі 27,5%. Дык вось, я бачу там галасы ў інтэрнэце, што проста здарылася нешта неверагоднае, што вось беларусы, скажем так, умоўна беларусы, так, бо, вядома, там не ўсе этнічныя беларусы, але ўсё ж такі іх там большасць, што вось яны перамятнуліся ў правы бок вельмі моцна і вельмі выразна, бо звычайна, як мы казалі ў нашым падкасце шмат разоў, гэтыя вось некалькі гмін, так, гэта такая заўсёды плямка вось, на мапе ўсходу Польшчы. Так, то бок яны не галасуюць за нацыянальных кансерватараў. У гэтым годзе здарылася крыху інакш. Прычыны тут могуць быць насамрэч вельмі розныя. Вось, пачаць можна з таго, што гэты ўрад, напрыклад, скасаваў многія праграмы фінансавання розных там беларускіх ініцыятыў, што, дарэчы, сталася
сюрпрызам непрыемным для, я думаю, усіх. Вось. Але, на мой погляд, па-першае, гэтыя дадзеныя, якія вось я бачу перад сваімі вачыма, паказваюць, што перадусім гэта ўпісваецца ў агульнанацыянальны тренд. Гэта перш за ўсё. Ось, мы там праз некалькі хвілін будзем абмяркоўваць таксама вось у нацыянальным маштабе, так, што сталася ў першым туры выбараў і чаму. Дык вось гэта ўсё дакладна падкрэслівае амаль што тое ж самае. Сумарная падтрымка кандыдатаў, якія можна вось назваць агулам, так, вось нацыянальнымі кансерватарамі, гэта каля 40%, як я бачу, не больш, прабачце, а 45%. 45%, так, і гэта больш, чым вось падтрымка Рафала Часкоўскага, з чым нагалоўне, не, прабач, роўна, па 45. Але слухай, па 45. На агульным маштабе Польшы ўсё ж такі правыя больш сабралі галасоў, так. І Карэль Наўродскі, ну, значна менш сабраў, амаль 10% розніца паміж агульнапольскім і вось угальнаўцам. Так, як бы ты гэта... Што Карэль Наўродскі так. Тут сабраў менш, чым у агульнанацыянальным галасаванні. Тое самае, бо беларусы, у сэнсе гэты павет, ён заўсёды галасаваў вось прыкладна такім чынам, то бок што кандыдат права і справядлівасці, ну, не асабліва меў тут вялікую падтрымку. Мы памятаем увогуле, памятаеш галасаванне, гэта быў другі тур, здаецца, 2010 года, калі там 83%, дзе Браніслаў Камароўскі атрымаў 82 з кавалкам адсоткі. Так, то бок, так. У гэтым годзе ўсё ж такі так званы вось гэты ліберальна-дэмакратычны, скажем так, бок польскай палітычнай сцэны сабраў усё ж такі менш. І гэта проста агульнанацыянальны тренд. Слупкі амаль што ўсіх кандыдатаў, вось якіх я бачу перад сабой, яны прыкладна таксама разложаныя, ну вось акрамя Карэля Наўродскага, таксама як у агульнанацыянальным галасаванні. Таму нейкай крамолы я сапраўды тут не бачу. Окей. Крыху зазірнуў у чацік. Нам пішуць, што слухаюць нас за Львова. Перадаем прывітанне. Вітаем. Нас таксама запытваюць, але я не ведаю, чаму вы запытваеце, ці гэта лайв, ці запіс. Гэта лайв. Прывітанне вам. Я не ведаю, што трэба зрабіць, каб нам паверылі. Нас ужо глядзіць прыкладна 80 чалавек. Вось, дзякуй вам, прывітанне кожнай і кожнаму. Вось, мы зараз абмяркоўваем, як галасавалі, і далей будзе пэўны аналіз. Вось, мы ўжо сказалі, як прагаласавала беларуская меншасць, ну, умоўна, па гайнаўцы мы заміраем. Трэба яшчэ ўлічваць тое, што адбываецца на мяжы. Вось, гэта дакладна шмат якіх людзей у гэтым павеце таксама турбуе, і гэта не дзіўна. Вось, гэта іх хвалюе, і гэта іх раздражняе. Вось, чаму, напрыклад, людзі не давяраюць у гэтым пытанні кіруючай кааліцыі, нягледзячы на тое, што яна, ну, так сапраўды працягвае тую ж самую палітыку адносна гэтай мяжы, так, якую праводзіў урад права і справядлівасці. Бо грамадзянская платформа, увогуле кааліцыя грамадзянская, перад выбарамі ў 23-м годзе казала, што ўсё гэта дарма, трэба там, ну, не трэба будаваць увогуле гэты мур. Ось, сапраўды, я нават у той момант думаў, што ж вы, хлопцы і дзеўкі, робіце, бо вам гэта яшчэ аукнецца ось праз пару гадоў, калі вы там некалі, магчыма, прыйдзеце да ўлады. Яны прыйшлі да ўлады, хуценька змянілі сваё меркаванне, ось, і таму даверу да іх у гэтым пытанні, асабліва сярод грамадства, ну, няма, скажем так. Але прынамсі ён такі, ведаеш, слабы гэты давер, нават калі ёсць. Окей. Проста цікавостка, якая быццам бы ні на што не ўплывае. Так, бо ёсць дадзеныя, як прагаласавалі полькі і палякі унутры Беларусі. Там прагаласавала, калі я не памыляюся, 125 чалавек. Так. Ну давай, што там за лічбачкі? Так, чакай, у мяне 3 закладкі. Ну давай. Пакуль Кірыл шукае, я хачу падзякаваць Даніэлю Пачобуту, які нам зрабіў першы данат. Дзякуй вам шчыры. Дзякуй вам вялікі. Той жа Даніэль пытае, ёсць белы шум ад мікрафонаў на тле. Падобная сітуацыя была на канале паўгадзіны карды. Гэта праблема мікрафонаў ці так штосьці. Па шчырасці пакуль не магу адказаць, але мы знойдзем адказ на пытанне. Я таксама заўважаю. Вось, окей. Будзем шукаць адказ. Карацей, што... Як галасавалі беларусы? Ой, полькі і палякі ўнутры Беларусі. Так, ну, карацей, канешне, трэба разумець, што гэтае галасаванне ўнутры Беларусі польскіх грамадзян, яно амаль што нічога не паказвае, так? Вось, тут усё ж такі...
занадта малая выбарка. Ну, вось. давай ўсё ж такі Так, але паглядзім. так, Гэта цікава. Рафал Часкоўскі 30% з кавалачкам, Мэнсон і Наўродскі роўненька па 20,2, аднолькавая колькасць галасоў, па 20 галасоў яны атрымалі. Жакаш Браўн 9% з кавалачкам, Магдалена Беец 7, ну і далей уже можна там не казаць, скажем так, это уже планктон, так званы, так. Ось, ну, насамрэч, гэта нічога не паказвае, бо, ведаеце, Беларусі, здаецца, ёсць там нейкія прадстаўнікі ўсё ж такі Польшчы, так. Ну, ёсць іхнія сем'і, і гэта, здаецца, вось, у большасці гэта ўсё ж такі гэта ілюзія. Вось, частка, калі на прадстаўнікі афіцыйныя Польшчы, там, ці там, дыпламатычныя нейкія прадстаўнікі, і на прадстаўнікі ўсё ж такі ўрадавай кааліцыі, так, гэта, ну, часцей за ўсё. Трэба разумець. Ось, таму гэта галасаванне пра нішто не кажа, гэта насамрэч проста цікавостка. Не, ну але ўсё роўна там ёсць агульнапольская тэндэнцыя, што за Наўродскага галасуюць за Мэнсона, за Браўна. Гэта просто, скажем так, на вельмі малой выбарцы, якая нічога амаль што не даказвае, так, бо занадта мала, скажем так, і вось, але яна таксама паказвае проста агульнанацыянальны тренд. Паказвае, што полькі і палякі ўнутры Беларусі таксама ў трэндзе агульнапольскім. Так, абсалютна. Вось. Алексей Маліноўскі, дзякую вам таксама за донат. Вось, нас ужо 94 чалавекі. Так, сябры, калі там маеце магчымасць, то, калі ласка, можаце запосціць спасылкі на наш прамы эфір у сваіх соцсетках. Вось, гэта нам дапаможа сабраць больш гледачоў. І, канешне, дзякуем усім, хто вырашае нас падтрымаць у прамым эфіры. Гэта неверагодна важна для нас, бо наш падкаст ствараецца дзякуючы вам і нашим любимым партнёрам. Так, усе любімыя. Ты хацеў распавесці яшчэ, як галасавалі прадпрымальнікі. Чаму гэта важна ўвогуле? Пра прадпрымальнікаў важна гэта таму, што прадпрымальнікі яны, як это сказаць, незадаволеныя, ні тым, што рабіла права і справядлівасць, бо тыя, хто жывуць у Польшчы крыху даўжэй, яны памятаюць. Ты дакладна памятаеш польскі лад. Вось. Ну, па шчырасці, я тады яшчэ не быў прадпрымальнікам, мяне гэта не хвалявала, але зараз, калі я плачу ЗУС... У сябе абышлося без інфаркту. Складаныя ўсе гэтыя падаткі, мне інфаркт. Так, крацей, прадпрымальнікі ў вялікай колькасці прагаласавалі за Рафала Часкоўскага і Славаміра Мэнсона. Карл Наўродскі там толькі на 3-м месцы і з даволі вялікім атрывам. Ось. І гэта паказвае, што прадпрымальнікі як маса, а іх у Польшчы сапраўды шмат. Калі добра памятаю, 2 мільёны, там каля 2 мільёнаў дзявальнасці гаспадарчых. Ось, то бок гэта даволі вялікая вага, так? Ось, яны абсалютна не давяраюць таму, што рабіла права і справядлівасць, і ў іх няма даверу на тое, што можуць рабіць права і справядлівасць. Ну, гэта зразумела, бо польскі лад гэта была такая поражка, ось, што сапраўды было вельмі цяжка. Я ў той момант уже быў прадпрымальнікам шмат гадоў, і гэта было вельмі непрыемна, і па шчасці пасля такога правалу звычайна у краіне павінен пайсці нехта ў адстаўку. Прынамсі міністр там фінансаў ці кагосьці ці нехта яшчэ. Але мы просто пачалі плаціць больш падаткаў. Нічога такога не было, ніхто нават не выбачыўся, і ну і карацей, ладно. Добра. О, пішуць у чаціку, што 4,6 мільёна аднаасабовай дзейнасці гаспадарчай. Вось, нават больш. Так, прабачце, я не чакаў гэтую. Дзякуй вам, Яўген. Пакуль я ў чаціку, Уладзіслаў, дзякуй вам за донат. Запытваецца, як мысліце, чи ісць в недзелю на марш в Варшаве то бяспечна, чи не? На мою думку, будзе бяспечна. Вось. Ведаеце, я памятаю, там калісьці былі нейкія там эксцэсы на нейкіх маршах, гэта было звычайна падчас маршаў непадлегласці, так, то бок незалежнасці, але гэта таксама там і паліцыя часамі магла крыху пажасціць, ось, але гэта было даўно, у апошнім часе божачкі, прабачце. Так, апошнім часам ўсё звычайна спакойна, вось. Нягледзячы на тое, што будзе транспартны калапс, гэта дакладна, ось, я ўжо глядзеў мапку, гэта будзе такі марш, дзе просто две паралельныя лініі праз Варшаву, так, якія не перасякаюцца. Гэта вось ідеальны вобраз таго, што адбываецца ў краіне. І, дарэчы, дзякую вам яшчэ раз за донат. Нас глядзіць ужо 115 чалавек.
Вітаем. Апошнія пра галасы і будзем ужо пераходзіць да аналіза. Як галасавала Палонія, то бок палякі і полькі, якія жывуць за мяжой. Мы вось ужо распавялі, як яны галасавалі ў Беларусі. Так, я тут уже не буду зараз сыпаць лічбамі, гэта так максімальна красенька. Як звычайна, насамрэч, Палонія амерыканская, яна прагаласавала за кансерватараў, гэта абсалютна нармальна. Дарэчы, такое у нас было пытанне ў Лодзі падчас нашай сустрэчы з падпісчыкамі. Вось, амерыканская Палонія гэта асаблівы твор, там вельмі шмат мігрантаў з паўднёвых рэгіёнаў Польшчы, якія традыцыйна кансерватыўныя. Вось гэта Падкарпацча, напрыклад, Мałopolska, то бок воеводства, дзе сталіца Кракаў і дзе Жэшув. Таму нічога дзіўнага. Вось, крыху, дарэчы, змяніліся погляды Палоніі брытыйскай. Вось, яна ввогуле еўрапейская Палонія звычайна больш менавіта проліберальная. Так? Падчас гэтага галасавання, напрыклад, вось банальны прыклад, як галасавалі ў горадзе Нортгемптон, з якімі я цесна звязаны, 20% Гжегорж Браун, 20 з кавалачкам адсоткаў Славомір Мэнсон. Ось, і я зайшоў нават у такі чацік, ось, там палякаў, бо там 99% маіх знаёмых, гэта десяткі чалавек, гэта палякі там у Великабрытаніі, і людзі там вельмі моцна сварыліся. Ось, карацей, польска позастае польску. Вось, адныя крытыкавалі іншых, што вы ўвогуле сядзіце ў Великабрытаніі, калі вы галасуеце за Брауна. Вось, іншыя сварыліся з лібераламі, абвінавачваючы іх у тым, што яны прадалі Польшчу. Вось, карацей, згоды ніякай няма. Але гэта таксама ўпісваецца, як мы бачым, у агульнанацыянальны тренд. Так, вось, узрост, прынамсі, нават не той узрост, узрост, канешне, ёсць, але проста вельмі вялікую мабілізацыю менавіта вось электаратаў правых, незадаволеных, бунтаўнічых, лібертарыянскіх, вось так. Не ліберальных. Зараз будзем гэта ўсё абмяркоўваць. Туск нездаволены Часкоўскім, Славомір Мэнсон быццам бы хоча вырашыць лёс выбару ў прэзідэнты Польшчы, а Караль Наўроцкі можа святкаваць. Гэта падказ зроблена ў Польшчы. Мы пераходзім да аналізу першага тура. Окей, давай пачынаць. Абмяркуем, што з галоўнымі кандыдатамі. Іх будзе 3. І пачнем з Рафала Часкоўскага. Чаму можна лічыць, што такі вынік гэта катастрофа, і чаму незадаволены Дональд Туск? Ну, катастрофай гэта можна лічыць перадусім таму, што перад выбарамі такім, скажем так, лёгкім фаварытам ўсё ж такі ўвесь час лічыўся Рафал Часкоўскі. Усе амаль што даследавання, ось, і менавіта сацыяльнае пытанне, так соцапросы грамадскай думкі, яны паказвалі ягоную перавагу. Часам яна там была большай. Некаторыя пытанні, конечно, паказвалі там ввогуле нейкую фантасмагорыю, кшталту 20% перавагі, і я казаў яшчэ там, здаецца, тыдзень таму, так, калі у нас быў эфір, што я ў гэта проста не веру, гэта немагчыма. У нядзелю гэта быў такі халодны душ, насамрэч, для ўсёй кааліцыі. Ось, Дональд Туск, канешне, мае поводы, прычыны, каб быць моцна незадаволеным, бо ён ведае, што ў дадзены момант даслоўна на воласе трымаецца ягоная ўлада і ягоная будучыня. Бо вельмі верагодна, што калі зменіцца ў Польшчы ўлада, то Дональду Туску даведзецца пераязджаць, у сэнсе з краіны, цікаць. Ось, польскія усекінеры ўжо ёсць, так, ёсць раманаўскія ў Венгрыі, ну, тут, магчыма, недзе там яшчэ. Вось, таму, так, у яго шок ува ўсіх, і ўсе спрабуюць зразумець, што адбылося. Адзінае, што хачу пазначыць, што на мою думку, прынамсі, па палітыках кааліцыі я не асабліва бачу зразумення гэтых прычын, і, насамрэч, іхнія паводзіны даволі падобныя да таго, што адбывалася з палітыкамі права і справядлівасці ў 23-м годзе. Бо яны таксама не асэнсоўвалі, увогуле не маглі зразумець, чаму так сталася. Адрыванасць, адклеенасць ад рэчаіснасці ёсць. Я чуў ад польскіх журналістаў, што быццам бы у Туску ёсць меркаванне, што Наўроцкі нават мог перамагчы ў першым туры, калі б не вось гэты скандал з кавалеркай. Так, ён мог перамагчы, бачна патэнцыял увогуле.
1,8% розніца. Гэта вельмі мала. Гэта прыкладна 340 тысяч галасоў, там 350. Вось. Таму ўсё магло скончыцца яшчэ горш для ўраду, для Рафала Часкоўскага. Калі б не вось гэтая сітуацыя з кавалеркай, ось, то мобілізацыя электарату права і справядлівасці ў першым туры галасавання магла б быць яшчэ большай. Ось, і, магчыма, менш людзей вырашылі б, напрыклад, прагаласаваць за Славаміра Мэнсана, ось, аддаючы свой голас за Карля Наўроцкага. Такая верагоднасць таксама ёсць. Слухай, яшчэ я чуў меркаванне, што вось Карл Наўроцкі, ён сапраўдны баец, а Рафал Часкоўскі не. Быццам бы ён вайшоў у гэтую кампанію, ну, што называецца, на люзе, вельмі спакойна, я тут лідар, я тут галоўны фаварыт, у мяне гэта ўсё дано. Ты тут маеш рацыю. Дарэчы, вось нашы выпускі і эфіры апошнія, там некалькі перад першым турам галасавання паказвалі, што нават у дэбатах, мы памятаем, так, апошнія дэбаты ў ТФУП, дзе Карл Наўроцкі сапраўды быў добры. Ось, ён быў добры. У яго нават быў такі агонь у вачах. Ён зразумеў, здаецца, верагодна вельмі, што ў іх былі свае ўнутраныя пытанні, якія нашмат лепшыя, нашмат больш грунтоўныя, чым тыя, якія мы бачым у прасе. Так? Ось, ён, магчыма, у той момант проста зразумеў, што гэта ягоны жыццёвы шанец. Вось, ён пачаў біцца. І па ім бачна, што ён хоча гэта. Рафал Часкоўскі ўвесь час паводзіў сябе крыху як Браніслаў Камароўскі. Вось, то бок бачна, што па-першае, Рафал Часкоўскі па тых інсайтах, якія я там ведаю ад людзей, якія звязаныя з ці маюць там знаёмых, якія вакол штаба Рафала Часкоўскага, што яны як у пузыры увесь час. Вось, ягоны штаб, там ёсць, канечне, эксперты, ось, ёсць вельмі добрыя эксперты, а іх амаль што ніхто не слухае. Ось, бо ёсць знаёмыя сябры, якімі ён сябе агарадзіў, ось, і сядзіць у такім пузыры, і яму здавалася ўвесь час, што, ну, я буду прэзідэнтам. Усё добра. Усё вельмі добра, так. Аказалася, што ўсё вельмі недобра для яго. Як ты лічыш, ці будуць змены гэтага? Вось наколькі гэта верагодна? Бо кажуць, што Туск быццам бы хоча разагнаць каманду, завесці людзей, якія не будуць, магчыма, такімі аж прыемнымі сябрамі, але будуць добра працаваць. Я магу сказаць з пункту гледжання, што трэба рабіць. Гэта трэба зрабіць. Вось, сур'ёзна. Калі яны гэта не зробяць, калі яны будуць працягваць так, вось, то, ну, ўсё. 1 чэрвеня Рафал Часкоўскі застанецца мэрам Варшавы, а праз 3 гады, прабачце, перастане быць мэрам Варшавы і, магчыма, проста сыдзе з палітыкі, бо мэрам Варшавы можна быць толькі 2 кадэнцыі. Вось, і ўсё. Вось, давай апошні тут пункт. Ці быў бы лепшым Радаслаў Сікорскі? Такія галасы ўвесь час ёсць. Канечне, гэта такое гдыбанне, так, то бок цяжка сказаць, вось, але Радаслаў Сікорскі нават па ягоных паводзінах падчас праймеріс было выразна бачна, што яму залежыць на гэтым. Вось, што гэта ягоныя мары, за якой ён гатовы грызці зямлю, вось, даслоўна. Праймеріс, вось эта кампанія каротка, там, здаецца, таксама былі 2 тыдні, наколькі я памятаю, пра выборы, так. З боку Радаслава Сікорскага гэта была як прэзідэнцкая кампанія. Яна выглядала якасна, яна выглядала дынамічна, вось, і было бачна, што ў яго ёсць хэнчі, так, то бок, што ён вельмі гэтага хоча. Магчыма, платформа зрабіла вось такім чынам памылку. Вось. Окей, пераходзім да Наўроцкага. Так. Што можна сказаць? Вось маё асабістае меркаванне, ну, гэта шок. Вельмі добры вынік. Не, чаму? Я сказаў, што я ставіў, што будзе 30% і, магчыма, там 1/10. Вось. Не дасягнуў ён, там, здаецца, 0,3%. Так. Я быў упэўнены практычна, што вось, і гэтая, дарэчы, сітуацыя з кавалеркай, што яна настолькі аб'яднае электарат ПіС, я казаў, мабілізацыя і аб'яднанне вакол уласнага сцяга. Так. Нашых б'юць, мы ў асадзе, мы павінны бараніць сябе, свайго кандыдата. Вось, таму вось
той верагодны спадак вось там 1 можа там 2%, якія там ці не пайшлі на выбары, ці перайшлі, напрыклад, да Мэнсона ці Брауна, яны вельмі моцна кампенсаваліся менавіта вось гэтай мабілізацыі ягонага электарату. Окей, але ці зможа Наўроцкі далей, але магчыма мы пра гэта пагаворым пазней, змабілізаваць больш вакол сябе ўсё-такі. Ну зараз ён сабраў бетонны электарат у дадзены момант яшчэ ранавата казаць. Ось я думаю, што нейкія даследаванні з'явяцца перад нашым наступным эфірам, які будзе праз тыдзень, дакладна таксама ў сераду 19-й. Вось, і дакладна мы будзем гэта абмяркоўваць. У дадзены момант увогуле ёсць такая крыху цішыня, не публікуецца амаль што ніякія сондажы, так, то бок даследаванні прэзідэнцкія. Усе ўзялі такую перадышку, каб усё гэта, ведаеце, пыл вось мусіць асесці. Так, людзі, вось асабліва электарат тых кандыдатаў, якія не патрапілі ў другі тур, яны зараз на стадыі абмяркоўвання, вырашэння, яны яшчэ не ведаюць, што рабіць. Вось я нават бачу па тым, што адбываецца ў твітары. У мяне у апошнія дні стужка просто на 90% польская палітычная. Вось, і я просто бачу, што там адбываецца. І вельмі шмат людзей, якія просто сапраўды разгубленыя, і яны не ведаюць, што рабіць. Слухай, хочу попросіць цябе яшчэ раз зафіксаваць. Усё ж такі, у чым сакрэт Наўроцкага? Бо мы, давай так, базовая ситуация такая. Никому не знакомый кандидат, увогуле не палітык, новое лицо, з сумнеўнай біяграфіяй, яго ніхто не ведаў, яго мы самі казалі, што ён не падобны на палітыка, і гэта ўсё, не можа, там первыя дэбаты яму не вельмі там удаліся. Але зараз ён выйшаў змагацца за прэзідэнцтва. Ён вось пачуе тую кроў, мне падаецца, і гатовы вось вальчыць да канца. Ведаеце, са штабам караля Наўроцкага былі праблемы, бо вось тое, як яны сябе паводзілі падчас гэтай аферы з кватэрай, ну гэта выглядала як палітычная харакірі амаль што. Яны проста не ведалі, што рабіць, і гэта быў такі хаос інфармацыйны, што ўвогуле было вельмі не падобна на права і справядлівасць, бо звычайна яны працуюць проста як машына. Вось у іх, памятаеш, ёсць такі пшэказ дня, так, вось гэта такая кароткая інфармацыя, якая дасылаецца з цэнтральнага камітэту партыі кожнаму члену партыі штодзённа раніцай, дзе распісана, як сябе сёння паводзіць, што казаць медыям, што не казаць медыям, і гэтак далей. І ўсе гэтага слухаюцца. Не паслухаешся, вылятаеш. На наступных выбарах не атрымаеш месца ў спісе кандыдатаў у Сейм, напрыклад. Дык вось, па-другое, што ў іх вось атрымалася зрабіць? Яны фактычна ўзялі чалавека ноунейма, амаль што ноунейма, яго вельмі мала хто ведаў. І ў іх ўсё ж такі атрымалася зляпіць з яго кандыдата. Памятаеш дэбаты ў Суперэкспрэсе? Вось гэта былі тыя дэбаты, дзе кандыдаты маглі задаваць аднаму пытанні, гэта вось і не было пытанняў ад вядучых, так? Там, дарэчы, Рафал Часкоўскі вельмі добра сябе паказаў. Гэта вось былі адзіныя дэбаты, дзе ён быў сапраўды вельмі добры. І я на другі дзень, калі мы з табой запісвалі дадатковы выпуск у парку, я сказаў, што ў нас расце палітык. І вось з таго моманту, мне здаецца, стала вось заўважна, што сапраўды з'явіўся палітык. У іх атрымалася зляпіць вось гэтай гліны, так, бескшталтнай, сапраўднага палітыка, які вось цяпер ідзе ва ўладу. Гэта брава для Карля Наўроцкага. Дарэчы, памагло яму яшчэ і тое, што ён вось зрабіў гэтую фотачку з Дональдом Трампам. Нават калі ён там амаль што нічога з імі не размаўляў, нават калі гэта быў толькі поціск рукі, сам вось гэты імідж ён пайшоў, так, і я што тады казаў, што ў першым туры гэта можа прынесці патэнцыйна нейкія бонусы. Ну, то бок ён перастаў быць чалавекам, які гатовы там на турнічок схадзіць, ён уже ходзіць да Трампа. Вось, трэба было паказаць, што гэта прэзідэнцкі фармат. Ну, прабачце, здымак з прэзідэнтам ЗША, да таго яшчэ твіт з афіцыйнага аккаунта Белага дома, вось, гэта таксама дараго каштуе. Так. Окей, зараз мы пяройдзем да Славаміра Мэнцена, прабачце. Але пакуль што звярнуся да чаціка. Яўген Круглік, дзякуй за донат. Супер Маріо, таксама дзякуй за донат. Дзякуй вам вялікі. Нам тут пішуць добры вечар, дзеляцца меркаваннямі пра Дуду, пра Мэнсена, але у нас ужо глядзяць 143 чалавека. Мы, уласна, і праходзім да Славаміра Мэнсена. Вось, што пра яго можна сказаць?
Не, ну, Ён набраў Славамір Мэнсон просто малайчына. Не, ну сур'ёзна, не, ну слухайце, вітаю ўсіх там, хто думаў, што я так настолькі ненавижу канфедэрацыю. Гэта ўсё неправда. Не, паслухайце, ну, я шмат разоў падкрэсліваў, што, па-першае, партыя, канфедэрацыя заўсёды выдатная ў інтэрнэце. Вось. А яны просто каралі інтэрнэту. Не толькі сам Славамір Мэнсон, увогуле уся іхняя партыя, яны вельмі актыўныя. Твиттер, ён просто мэнсонаўскі. Вось, сапраўды, Мэнсон і Навроцкі. Тык-ток абсалютнейшы. Вось, адзінае, што Фейсбук наліў у Фейсбуку дзяды сядзяць. Вось, я, напрыклад, сяджу ў Фейсбуку часам. Рэчы, я бачу некае даследаванне, дзе былі графікі розныя, там, хто як прадстаўлены ў соцсетках, там, вось прыкладна, вось, вот так было ў кожнага кандыдата і кандыдаткі, і вось так у Мэнсона. То бок ён усіх з вялікім адрывам аперажае. Першае, ну, дзе ўсё ж такі сабраў найвялікшае жнівко, так, Славамір Мэнсон? Гэта малады электарат. Ось, да 40 гадоў, а асабліва да 29 гадоў. У нас, дарэчы, было добрае пытанне, ось, чаму так? Так, ад гледача падчас апошняга эфіру выбарчага вечара. Чаму моладзь? Ці моладзь гэта вось такія ультраправыя нацыяналісты і гэтак далей. Не толькі. Недзе яшчэ на самым пачатку нашага падкасту я казаў, што на такія рэчы трэба глядзець як на авіякатастрофу. Там звычайна няма нейкай адной прычыны. Звычайна ёсць нейкі ланцужок розных там вось прычын. Таксама і тут. Я чытаў пару дзён таму размову з сацыёлагам, якая казала, што яна праводзіла вось такія размовы з маладымі людзьмі і у сябе ва ўніверы, ось сярод студэнтаў, і таксама як даследаванне. Ось, яно там не было там вельмі неяк там рэпрэзентатыўным, так, але дало погляд на тое, што думаюць гэтыя людзі. Дык вось, карацей, на першым месцы яна выдзеліла так, што ёсць рост вось менавіта гэтых поглядов народовашчовых, так, то бок нацыяналістычных, так. Гэта не азначае там нацыкаў і гэтак далей. Ось, але так, яны ёсць вось нейкі такі ўздым, гэта просто агульнасветовы тренд перадусім. Ось, таксама ёсць асабліва сярод людзей моладзі з малых гарадоў і сярэдніх гарадоў і вёсак. Вось, ёсць адчуванне, гэта можна назваць страхам перад вось наплывам вялікай колькасці мігрантаў. І Славамір Мэнсон вельмі і ввогуле канфедэрацыя вельмі добра гуляе вось на гэтай эмоцыі. Ён, дарэчы, сам прызнаваў вось на тым відэа, дзе ён некалі абвесціў пёнтку Мэнсона, так, пяцёрку Мэнсона. Ён жа там пасля казаў шмат розных яшчэ сказаў. І вось ён у гэтых сказаў, што нам трэба біць вось у гэтай эмоцыі. Ну, з пункту гледжання палітычнага маркетынгу гэта просто абсолютна выдатнейша. Вось на другім месцы яна пазначыла вось гэтая сацыёлог, якую я чытаў, бунт, вось, што маладыя палякі пайшлі ў скрайнасці. Ось, гэта, ну, насамрэч, таксама нічога дзіўнага, так? Калі ты малады чалавек, цябе часта кідае ў розныя такія скрайныя тэмы. Вось таму адразу пасля Славаміра Мэнсона таксама з выдатнейшым вынікам Адрыян Зандберг. Ось. І пры гэтым, будзьце здзіўлены, гэтыя электараты падобныя. Яны думаюць вельмі падобна. Ось. І калі вы думаеце, што для іх найважнейшая гэта рэлігія і вось калі агулам сабраць гэтыя электараты і падзяліць, то там не будзе большасці, для якой на першым месцы будзе стаяць менавіта вось гэта нацыянальны аспект. Эканомічка, падатачкі, ахова здароўя маладых людзей, як гэта было б не дзіўна, вельмі цікавіць пытанне аховы здароўя, напрыклад, і ўвогуле яе стану. Яны бачаць, што іхняя дзяржава неэфектыўная. Плацім велізарныя падаткі, складка здравотна, так, якую ПІС вельмі моцна падняў, і пры гэтым, прабачце, але нічога не змянілася. Я пачаў плаціць на 10 000 злотых штогод больш, дзякую праз польскі лад, так. І пры гэтым, як я не мог пайсці да лекара, так і далей не магу пайсці да лекара. Усё трэба рабіць прыватна, альбо чакаць 3,5 гады, хутчэй памрэш, насамрэч. Вось, што яшчэ яна пазначыла? Лібертарыянскія погляды. Вось, ну, гэта я ўжо зараз сказаў, так, падаткі, ахова здароўя. Яшчэ адна рэч. Прашу не абражацца, тык-ток пакалення.
Вось гэта не абраза з майго боку, гэта нешта негатыўнае. Просто час змяніўся, людзі змяніліся, людзі інакш спажываюць інфармацыю. Калі я гляджу на кампанію, напрыклад, грамадзянскай кааліцыі, то мне такое адчуванне, што гэта кампанія 20 гадоў таму. Ну, вось, прыкладна. Вось, пончыкі, кавачка, так, прабачце, дзе праца вось, у інтэрнэце? У інтэрнэт ляжыць. Вось, сур'ёзна. Інтэрнэт падчас гэтай кампаніі амаль што цалкам быў захоплены менавіта вось Славомірам Мэнсанам, Каралем Наўроцкім, дарэчы, яны таксама даволі шмат працавалі. І левыя добра працавалі. Вось, Адріан Занберг быў паўсюль. Тыктокі там таксама. І Магдалена Бея таксама недрэнна працавала ў гэтым сэнсе. Вось, і просто вось яшчэ апошні кароткі сказ. Я памятаю яшчэ калі я вучыўся вось, менавіта на паліталагічным факультэце, так, і мы прапрацоўвалі вось праграмы палітычныя і так далей. Я памятаю, што мы са студэнтамі і іншых факультэтаў рабілі вось такую гульню, так? Мы пачыналі вось распавядаць праграму, якая такая, ведаеш, мілітарычная, прапісаная, людзі засыналі. Вось рэальна пачыналі зеваць, там колупаліся ў тэлефонах, там тады яшчэ, конечно, тэлефоны не былі такімі, як цяпер, але ўжо былі прынамсі. Было дзе колупацца. Вось, у тыя старажытныя часы, карацей, маёй маладосці. Вось. Калі пачынаеш ім казаць вось так, ставіш дыягназ і вельмі простае вырашэнне. То бок, і вы паглядзіце, як выглядалі выступы Славоміра Мэнсана. Што у нас не працуе сістэма аховы здароўя. Гэтыя палітыкі нічога не робяць. Мы гэта направім. Трэба гэта зрабіць. Ура! Усё, пайшлі. Вось. І, дарэчы, вось гэтая сацыолог, якую я чытаў, яна распіла яшчэ адну цікавую рэч, вось менавіта пра вось гэтыя кароткую падачу інфармацыі. Што людзі, вось моладзь, з якой яна размаўляла, гэта вельмі моцна падтрымлівала, а калі яна пыталася моладзь, окей, добра, дыягназ ёсць, а як гэта зрабіць? Адказу амаль не было. Вось. То бок, мы живем у такі час просто. І канфедэрацыя вельмі добра гэта прачула. Окей. Нас глядзіць ужо 157 чалавек. Вельмі добра. Я бачу. Вітamy serdecznie wszystkich widzów polskojęzycznych również i białoruskомовных widzów, глядачоў і глядачак. Так само, усім прывітанкі. У нас засталося эфіра літаральна 16-17 хвілін, таму ідзем далей. Добра, у нас 5 хвілін, каб прабегчыся пра... Не, ну можем больш. Окей, давай пераходзіць да канкрэтных крокаў. Хто што рабіў? Асноўнае, хто з кандыдатаў каго падтрымаў? Ну так, тут вельмі хоценька Шымон Галоўня, Магдалена Беет адкрыта падтрымалі Рафала Часкоўскага. Яно не дзіўна, яны ва ўрадавай кааліцыі, і гэта для них быць альбо не быць. Гжегаш Браўн, ты будзеш смеяцца. Ён высунуў спісачак пытаннічкаў і запрасіў на размову. Але медыя чамусьці пра гэта амаль што не напісалі. Цікава, чаму? І па штрэсці нават не ведаюць, ці пойдзе і адзін другі кандыдат на сустрэчу з Гжегажам Браўнам, бо там такія пытаннічкі, якія затопяць і аднаго, і другога. Вось. Ну, канешне ж, галоўнае, пра што казалі медыя усе ў Польшчы учора, здаецца, гэта бомба, якую падлажыў Славомір Мэнсан. Так? Ну, насамрэч, ідэя не новая. Тое ж самае прыкладна рабіў Павел Кукіс у 2015 годзе, як трэці кандыдат. Гэта вось той самы феномен трэцяга месца, так? Калі трэці кандыдат, які амаль што на кожных выбарах сабірае вялікую масу галасоў, ён пачынае гуляцца сваёй вось гэтай падтрымкай. Тое самае рабіў Шымон Галоўня ў 2020 годзе амаль што. Вось. Ну і карацей, так, Славомір Мэнсан 8 пытанняў склаў, так. Вось там пытанні адносна падаткаў і адносна зброі і адносна стасункаў з Еўрапейскім Саюзам, і запрасіў на размову і Караля Наўроцкага, і Рафала Часкоўскага. На свой YouTube-канал. На свой YouTube-канал. Адзінае што, я вельмі лічыў, што яны прыйдуць усе разам. Вось, сур'ёзна. Я на гэта разлічваў, гэта быў бы такі батл. Вось, Славомір Мэнсан як круп'е, які ў казіно раздае карты, так. Вось, гэта было б файна і выдатна. Ну, будзе асобна. Заўтра, дарэчы, так. Заўтра, калі добра памятаю, 13-й гадзіне. Вось, Кароль Наўроцкі. Чацвер і суботу, мне падаецца. Так, у чацвер і ў суботу, карацей. На гэтым тыдні нам будзе што абмяркоўваць яшчэ ў соцсетках. Вось, мы, магчыма, таксама там нешта дадатковае зробім. Калі будуць сілы. Ну і так дадаць да кантэксту крыху, што мне падаецца, што ўвогуле галоўным
галоўным пераможцам пасля першага тура адчувае сябе менавіта Славамір Мэнсон, бо ён у Twitter піша вельмі задаволена. Настрой, вы што? Яго вытанчаны настрой. Слухайце, яго 15%, калі ўсе казалі, што яму ўжо ўсё. Па-другое, вось яшчэ варта пазначыць, што вось гэтыя трэція кандыдаты часта ў Польшчы скончваюць дрэнна. Павел Кукіс, які нікому не патрэбны дэпутат польскага сейму, з ім ніхто не лічыцца. Шымон Галоўня, на жаль, ягоная пазіцыя ў дадзены момант таксама у чорных тонах, паглядзім, што будзе далей. Але у канфедэрацыі зусім іншая сітуацыя. Тыя два кандыдаты, то бок і Кукіс, і Шымон Галоўня, ішлі на выборы прэзідэнцкія як jednoosobowa działalność polityczna. Так? То бок вось толькі адзін без ніякай партыі, без ніякіх структур. Канфедэрацыя увесь час працавала і расла. Так, ім вельмі моцна імпульс дала пандэмія і тыя абмежаванні, які ўводзіліся. Яны на гэтым вельмі моцна выраслі. Прывіўкі, вось гэтыя вакцыны ў той час. І вось яны прыйшлі да гэтых выбараў як моцная структура, якая мае шмат членаў, якая мае налажаную працу ўвогуле, таму, скажем так, у іх будучыня нашмат большая, і вось у дадзены момант можна ўжо проста абвесціць, што, сябры, я віншую вас з пачаткам чарговай перадвыбарчай кампаніі. Гэтым разам гэта будуць чарговыя выбары ў Сейм, і ад вынікаў выбараў 1 чэрвеня залежыць, калі яны будуць. Ці яны будуць так, як згодна з раскладам у 27 годзе, ці, напрыклад, недзе ў вясну. Чаго цяпер выключаць увогуле нельга? Окей, а пакуль не пачалася новая кампанія, ці яна пачалася, але на такім нізкім старце, мы ўсё ж такі паабмяркоўваем яшчэ кампанію бягучую. Рафал Часкоўскі. Мы ўжо быццам бы сказалі, як ён правёў гэты першы тур, але ці можна сказаць, што ён таксама прыжаты да сцяны? Ну, не таксама, а проста прыжаты да сцяны. Адкажу вельмі хутка і коротка. Вось калі перад першым турам выбараў Рафал Часкоўскі быў такім лёгкім фаварытам, то цяпер лёгкім фаварытам з'яўляецца Караль Навроцкі. Всё ж такі бачна мабілізацыю правага электарату. Па дадзеных з экзіт-полаў і па дадзеных ПКВ бачна, што дэмабілізаваныя тыя рэгіёны Польшчы, дзе звычайна высокая падтрымка ліберальных кандыдатаў. Вось. Гэта паказвае проста на вялікую незадаволенасць урадам і тым, як выглядалі апошнія па 3 гады. Мы пра гэта вельмі шмат разоў казалі ў нашым падкасце. Я ўсё ж такі хацеў дадаць крыху іншы кантэкст. Я пра тое, што глядзі, гэта ўжо другая спроба Рафала Часкоўскага стаць прэзідэнтам. Першая не атрымалася, на тоненькага мог перамагчы, окей. Все гэтыя 5 гадоў ён рыхтаваўся на тое, каб стаць прэзідэнтам. Зараз у яго другі срок мэра Варшавы, прэзідэнта Варшавы, на трэці нельга пайсці. Ён таксама, як гэта, застэмпца Туска, усё ж такі, у партыі. І калі ён не стане прэзідэнтам, ну ўсё. 2 разы спрабаваў, прэзідэнцтва Варшавы хутка скончыцца. Трэці раз дакладна яго ніхто не будзе. Трэцяга раза не будзе. Але іншая справа, што калі ён ўсё ж такі стане прэзідэнтам, то ўсё, ён выходзіць з партыі. Праз 5-10 гадоў, ён не вернецца. Такіх кейсаў няма ў польскай палітыцы. Ну не, няма. Ці можна сказаць, што для Рафала Часкоўскага, зразумела, што стаць прэзідэнтам гэта ўсё ж такі лепшы вынік, але мы ўжо бачым і канец яго палітычнай кар'еры. Ну, скажем так, другі раз прайграць, гэта будзе, скажем так, вельмі перашкаджаць яму, каб яшчэ нешта ў палітыцы рабіць. Вось, конечно, цяжка сказаць, што будзе, бо у нас няма тут крыштальнай кулі, так, вось якая б нам паказала будучыню. Аналізаваць можна усё, што заўгодна. Вельмі доўга, і варыянтаў можа быць мільярд. Вось, таму паглядзім. Окей. Рафалу Часкоўскаму толькі скончыліся выбары першага тура, пачалі перашкаджаць і пачалі гэта рабіць свае. Раскажы, што зараз абмяркоўвае проста ўсе польскія соцсеткі. Сябры, карацей, я вось так сёння раніцай, не сёння раніцай, учора ўвечары я вось з такім фейспалмам, прабачце, не магу прыкласці руку да твару, бо ў мяне грым, ось, але я сядзеў з вялікім фейспалмам, і я нават пісаў гневныя каментары ў твітары, што ж вы робіце пад аккаунтамі палітыкаў, бо, прабачце, але учора, скажем так, здарылася просто дзікая рэч.
Депутат польскага сейму ад грамадзянскай кааліцыі Przemysław Witek у эфіры тэлебачання Пальсат на пытанне ад вядучай, якая дала яму картку, дзе былі напісаныя 8 пунктаў ад Славаміра Мэнсона, і яна задала ему простае пытанне: ці вы, спадар, гатовыя пад гэтым падпісацца? Ён сказаў: так, гатовы. А там першы пункт, што я як прэзідэнт ніколі не буду ўводзіць ніякіх новых падаткаў. І ён падпісвае, она кажа: і вось вы дакладна гатовыя клясціся тут так, вось, што ніколі ў жыцці не уведзеце новых падаткаў, на што ён выпаліў. Цуж przeszkadza obiecać. Гэта значыць у перакладзе: а што нам замінае паабяцаць? З усмешачкай. І там нават выраз твару вядучай быў такі, што Што здарылася? Што ж ты, дзядзька, ляпнуў толькі што? Вось, карацей, на бліжэйшыя 2 тыдні вось гэты сказ кароткі: цуж przeszkadza obiecać, цуж шкодзі абяцаць, прабачце, ён будзе галоўным. Я абсолютна ўпэўнены, што прынамсі Твіттер сёння увесь засыпаны вось гэтым хаштагам. Гэта настолькі падарвала давер і паказала, па-першае, пагарды, так, да сваіх выбаршчыкаў, што, прабачце, вы нас за аленя ўтрымаеце, вось, кажуць іхнія выбаршчыкі іхнім палітыкам, так, што вы увогуле ніякай павагі. Вось што, дарэчы, трэба аддаць праву і справядлівасці: сваіх выбаршчыкаў яно заўсёды паважала. Права і справядлівасць давозіла вялікую колькасць абяцанняў, не ўсё, канешне, далёка не ўсё, але вялікую колькасць, асабліва тых найважнейшых, так. А тут мы бачым, што вы нас прагаласуеце, так, а вось пасля, вось так можна інтэрпрэтаваць тое, што ляпнуў гэты палітык, так. Пры гэтым некалькі месяцаў таму вось Аркадіюш Мырха, той, у якога домік 160 квадратаў пад Варшавай, які бы не быў впісаны ў дэкларацыю аб маёмасці, ён у таксама размове з нейкім журналістам у тэлебачанні сказаў так, што яму задалі пытанне: а чаму вы не ўмееце прадаць свае нейкія поспехі? Бо ўсё ж такі кааліцыя таксама некаторыя рэчы зрабіла, але яна ўвогуле не ўмее ў гэтую камунікацыю з выбаршчыкамі. Ніколі, дарэчы, не ўмела. І на што ён сказаў: а навошта нам гэта рабіць? Выбаршчыкі і так усё зразумеюць. Просто гэта так абсалютна не працуе, і я не разумею увогуле, чаму такія людзі вось ходзяць у гэтыя студыі. Як можна такое сказаць, так? Але калі б ён быў адзін, просто вось каб была раўнавага, сёння, здаецца, так, гэта было сёння, ёсць такі палітык права і справядлівасці, ён з фракцыі рэпублікане, наколькі я памятаю, Адам Белан. Ён быў у аднаго з маіх ужо любімых проста журналістаў, Богдан Рымановскі, які працуе ў Пальсаце і на радыё Z4 FM. Дык ён быў у яго. Рымановскі задаў тое самае пытанне. Тут першы пункт, што вы не ўвядзеце ніколі новых падаткаў, а права і справядлівасць вельмі любіла ўводзіць розныя падатачкі заўсёды. І ён сказаў, што шэф штабу Наўроцкага сказаў там пару дзён таму, што Наўроцкі падтрымлівае кадастравы падатак, так? А Белан сказаў, што ён падпіша вось таксама, што ніколі не... І Рымановскі запытаўся: вы не бачыце тут супярэчнасці? То бок вы падтрымліваеце ўвядзенне кадастравага падатку і адначасова кляніцеся, што ніколі не ўвядзеце новых. На што Адам Белан выпаліў: ніякай супярэчлівасці няма. І Рымановскі меў такі самы выраз твару, як вядучая з Пальсату у той папераднай сітуацыі. Дзякуй, што палітыкі пазоряцца з усіх бакоў, але ўсё ж такі фраза дэпутата кааліцыі абыватэльскай стала больш мемам. Яна стала віралам проста, і я не здзіўлюся, калі на бліжэйшы тыдзень вы, напрыклад, там на Ютубе, калі ўключаецца рэклама, пабачыце ролікі, зробленыя правам і справядлівасцю вось з гэтай фразачкай. І проста гэты палітык падараваў праву і справядлівасці в найвыдатнейшы антылозунг. Просто. Вось. Малайчынка. У нас застаецца прыкладна 7 хвілін. Я хачу, каб мы яшчэ крыху паадказвалі на пытанні. Я таксама стараўся. Давай вельмі коротка. Дэбаты. Чакаем. Дзе дэбаты? Так, сябры. Учора быў такі інфармацыйны шум адносна дэбатаў. У нейкі момант апублікавалі ўвогуле інфармацыю, што быў правал перамоваў, але не ўвечары, так пасля абеду прыкладна з'явілася інфармацыя, што ў гэтую пятніцу о 20-й гадзіне
у ТФУП адбудуцца дэбаты. Дэбаты будуць такія, як у суперэкспрэсе. Вядучым будзе журналіст з суперэкспрэсу, будуць толькі і выключна ўзаемныя пытанні ад аднаго кандыдата другому кандыдату, то бок не будзе вось гэтых нудных доўгіх пытанняў ад вядучых. Спадзяюся, што дэбаты будуць насычаныя і вострыя. Запрашаю вас глядзець. Мы таксама нейкім там чынам пастараемся зрабіць там нейкі разбор, ці прынамсі я нешта напішу ў Твіттер дакладна. Вось, акрамя таго, у наступную пятніцу за некалькі гадзін да цішы выборчай, ты не паверыш, будзе дэбат у конскіх на рыначнай плошчы. ТФО Рэпубліка. Так. А Рафал Часковскі ўжо згадзіўся. Пакуль я яшчэ не бачу такой інфармацыі, на мой погляд, яму просто трэба ехаць, бо калі ён яшчэ хоча там нешта там здабыць, вось, ці пажыць у прэзідэнцкім палацы, то так, бо Карл Навроцкі там будзе дакладна. Слухай, вось тема дэбатаў цікавая. Мы яшчэ абмяркуем яе неяк дадаткова дзесьці. Дакладна у наступную сераду ў нашым эфіры, бо у нас будзе яшчэ адзін эфір ужо перад другім турам выбарам у сераду у гэты ж час 19 гадзін 28 траўня. Вось, і ўсіх запрашаем, канешне ж, на вечар выборчы падчас другога тура 20:00 1 чэрвеня разам будзем не ведаюць сустракаць новага прэзідэнта Польшчы ці як менш экзіт-полы. Ты ўсё назваў вельмі добра. Окей, зараз крыху хвілінак 4-5 на адказы на пытанне. Пішыце новыя ў чацік, калі нешта ёсць. А я зараз пагляджу... Штосьці такое, на што можна хутченька адказваць. Слухай, на што чакаць, калі яны ўвядуць новыя умовы для атрымання грамадзянства, што трэба больш жыць. Вось ты казаў, што ці ёсць нейкая новая інфармацыя, бо ты казаў, што у кааліцыі абывательскай таксама ёсць нейкі падобны праект. Не, што рыхтуюцца нейкія змены, пакуль яшчэ нішто не вядома. Вось, той законапраект, які падала ў Сейм «Права і справядлівасць», на дадзены момант я не асабліва бачу верагоднасці, каб яго прынялі, хіба што грамадзянская кааліцыя, вось, скажем так, каб пераманіць на свой бок больш прыхільнікаў Славаміра Мэнсана, рэзка аб'явіць, што на гэта таксама падтрымаюць. Але я не асабліва гэта веру, і гэты законапраект не вельмі лагічны, бо і так, прабачце, 10 гадоў чакаць прыкладна на грамадзянства, калі па звычайных працэдурах. Я чакаў 12. Кірыл, кажуць, што ты пісаў, што 5% браўнаўцаў будуць галасаваць за Часкоўскага. Ці хочуць? Я не напісаў, што яны будуць галасаваць за Часкоўскага. Хочуць. Я таксама гэта не напісаў. Вось кажуць, што, карацей, ці ты лічыш, што 5% браўнаўцаў хочуць прагаласаваць? 5%, усе тыя 5%, Не, 5%, я не ведаю. Я читаю, што пішуць. Окей, добра. Так, я сёння скаментаваў там адзін твіт, што я не здзіўлены ўвогуле, што 5% людзей, якія прагаласавалі за Гжэгаджа Браўна, прагаласуюць за Часкоўскага. Патлумачу чаму. Я вось таксама чытаў некалькі меркаванняў сацыёлагаў, чаму так здарылася ўвогуле, што вось у Гжэгаджа Браўна такая падтрымка. Паверьце мне, у кожнага кандыдата ёсць вось там нейкая група людзей, якія прагаласавалі просто вось як у Тіндэры, літаральна свапнулі, так? Свайпнулі? Свайпнулі. Прабачце, я дыназаўр, вось. Таму так. Гжэгадж Браўн, ён жа рэжысёр. Ён фільмовец. Вось, ён выдатна ведае, як рабіць вось гэтыя перформансы. Ён вось гэтымі перформансамі, які ён зладзіў некалькі разоў, так, перад выбарамі, ён прыцягнуў да сябе вялікую колькасць людзей. Вось, і паверьце мне, што далёка не ўсім ім падабаецца Рафал Часкоўскі, бо электарат Гжэгаджа Браўна, ён вельмі моцна не любіць таксама і права і справядлівасць. Перадусім за вакцыны, за тую палітыку, якая была падчас ковіду, усе гэтыя абмежаванні. Вось Гжэгаджа Браўн, ён скансалідаваў вакол сябе людзей, якія былі моцна, вельмі моцна, найбольш незадаволеныя усім тым, што адбывалася ў 2020-2022 годах. Таму тое, што 5% прагаласуюць за Часкоўскага, я абсалютна не бачу ніякай супярэчлівасці, дарэчы. Апошняе пытанне, і мы будзем ужо сыходзіць з эфіру, мы пазней пачалі, пазней скончым крыху. Хто з кандыдатаў можа дапамагчы сваім электаратам Часкоўскаму?
У сэнсе, каб падтрымаць, ну, конечно, Я думаю, і так, давай. Калі б Славамір Мэнсон абвесціў, што вось падтрымаць Рафала Часкоўскага, то, канешне, б гэта магло б дапамагчы Рафалу Часкоўскаму. Адріан Занберг, вось, дарэчы, мог бы таксама такім чынам зрабіць, але ён гэтага не зробіць. Вось Адріан Занберг гуляе ў сваю гульню. І, дарэчы, Славамір Мэнсон мне цікава, што ён, канешне, зробіць, ось, бо, ведаеце, ёсць дзве логікі. З аднаго боку, для Славаміра Мэнсона вельмі карысна, каб прэзідэнтам стаў Рафал Часкоўскі, бо гэта будзе азначаць далейшую эрозію ў праве і справядлівасці, так? Бо праве і справядлівасць застанецца без улады яшчэ праз парачку гадоў, так? І канфедэрацыя патэнцыйна вось у гэтым рэзервуары выбаршчыкаў можа чэрпаць для сябе новых людзей. З іншага ж боку, канешне, ёсць яшчэ і другая логіка, што яны могуць пагуляць на тое, каб прэзідэнтам стаўся Кароль Навроцкі, што будзе азначаць хутчэй за ўсё, верагодней за ўсё, перадтэрміновыя парламенцкія выбары праз некалькі месяцаў ужо пасля Новага года, так, у вясну. І тады канфедэрацыя дакладна будзе адной з партый, якія будуць ствараць новую парламенцкую большасць і ўрад. Але тут для іх крыецца таксама пэўная небяспека, бо ўсе кааліцыянты права і справядлівасці заўсёды дрэнна скончвалі. Окей, яны дрэнна скончвалі, а мы хочам скончыць добра. Яшчэ ёсць адно пытанне, якое толькі зачытаю, мы не будзем на яго адказваць, але лічу яго важным. Мы адкажам ці Кірылу Твиттеры, ці ў соцсетках. Здравствуйте, я знаю, что на сайте Сейма можно написать, что что-то типа рецензии на законопроект, почему он нравится или не нравится, что вы думаете об этом. Я про проект о гражданстве. Мы откажем у соцсетках, 100% знойдзеце адказ. Вось, 180 чалавек, гэта новы рэкорд серадовай трансляцыі. Дзякую вам усім, што дзякуй вам вялікі за падтрымку. Дзякуй вам вялікі за донаты. Дарэчы, можна яшчэ донаціць крыху паспець. Вось, мы вельмі любім вашу падтрымку, вельмі нас цешыць, што вы нас глядзіце. Вось, таму заставайцеся з намі, да сустрэчы у сераду спачатку на такім жа онлайн-эфіры, потым у чацвер 29 траўня на сустрэчы офлайн у Варшаве на польскай мове будзем абмяркоўваць польскую палітыку. Ну і 1 чэрвеня на новы вечар выборчы будзем разам дазнавацца прэзідэнта Польшчы. Дзякуй і да сустрэчы. Да сустрэчы.